Усім прывітанне, на сувязі зноў Белгеймінг. На маім канале ўжо ёсць некалькі відэа, прысвечаных гульням серыі Assassin's Creed. Як вы разумееце, мне вельмі падабаецца гэтая франшыза, у якую ўваходзіць 13 асноўных гульняў і каля 11 разнастайных спін-оффаў, уключаючы мабільныя версіі. І хоць кожная новая гульня серыі падвяргаецца крытыцы, я разумею, што зрабіць цэласны сюжэт і пранесці яго праз такую велізарную колькасць гульняў і пры гэтым не страціць сэнс і самабытнасць часам складана і можа быць на мяжы з капіпастай. З аднаго боку, прэтэнзіі наконт паўтарэння механік з адной частцы ў другую зразумелыя, а з другога боку перад намі серыя гульняў, што лагічна мае на ўвазе іх падабенства. У прынцыпе, можна зразумець і прыняць спосабы эксперыментаваць з канцэпцыяй гульні ў некаторых частках, але зараз не аб геймплейных механіках. Досыць хутка ўжо ў лістападзе плануецца выхад новай часткі Assassin's Creed Shadows пра феадальную Японію. Мне падабаецца гэты сеттинг і, нягледзячы на існаванне іншых падобных гульняў, мне вельмі цікава, як гэта будзе рэалізавана ў Ubisoft. А пра тое, як будзе развівацца агульная гісторыя свету, пакуль невядома. І што варта ведаць пра тое, што было ў папярэдных серыях, таксама. У гэтым відэа я паспрабую сталяваць сюжэт з мінулых частак у некую храналогію. То гэта можа значыць, я растлумачу крыху пазней. Можа быць, каму-небудзь гэта падацца цікавым, і вы захочаце прайсці гэтыя гульні, альбо гульню самастойна. І тут павінен быць спойлер-алёрт. Але улічваючы, што я ўсё роўна не распавяду вам гісторыю гульні так, як гэта зробіць сама гульня, гэта невялікая праблема на мой погляд. Да таго ж у мяне няма тлумачэння некаторым сюжэтным дзіркам, і гэтая інфармацыя не будзе вычарпальнай. Асноўная праблема храналогіі Assassin's Creed у тым, што падзеі ў сучаснасці працякаюць паралельна з падзеямі ў мінулым. І калі скласці падзеі сучаснасці ў адзіны таймлайн можна паслядоўна, то перыяды мінулага ад часткі да часткі пастаянна перасоўваюцца то назад, то ўперад, што стварае блытаніну. Таму за асноўную сюжэтную лінію я вырашыў прыняць менавіта сучаснасць. Але ў некаторых частках можа адсутнічаць гэты сюжэтны складнік. Так што пра такія часткі я раскажу ў кантэксце. Лагічна, альбо проста ў парадку рэлізу саміх гульняў. І так, прыемнага прагляду. У цяперашнім часе бармен Дэзмонда Майлса, галоўнага героя, выкрадае карпорацыя Абстэрга, якая з дапамогай анімуса, машыны для здабывання генетычнай памяці, хоча знайсці артэфакт першай цывілізацыі, альбо яблыка Эдэма. У курс справы Дэзмонда ўводзяць вучоны Уоррен Відзік і яго асістэнтка Люсі Стілман. Яны распавядаюць яму, што ён з'яўляецца нашчадкам асасіна Альтаіра ібн Ла-Ахада, альбо проста Альтаіра, які выявіў артэфакт. І вось якраз праз яго і хочуць даведацца месцазнаходжання гэтага артэфакта. Дзеянні гульні разгортваюцца ў часы трэцяга крыжовага паходу, а менавіта ў 1191 годзе. Продак Дэзмонда, Альтаір разам з асасінамі Малікам і Кадарам прыбываюць у храм Саламона ў Іерусаліме, каб не даць тампліерам завалодаць артефактам. У храме Альтаір сустракае Робера де Шабле, магістра ордэна тампліераў, і саманадзейна спрабуе забіць яго. Пасля няўдалага замаху асасін становіцца адрэзаны ад сваіх паплечнікаў і выбіраецца з храма. Альтаір прыбывае ў горад Масіаф, дзе размяшаецца крэпасць асасінаў, да свайго лідара Аль-Муаліму, які быў вельмі расчараваны правалам задання. Аднак услед за Альтаірам прыбывае Малік, які выратаваўся з храма разам з артефактам. Як асвятляецца, ён паспеў страціць руку і прывёў за сабой у Масіаф тампліераў, якія захопліваюць горад. Альтаір дапамагае асасінам выратаваць жыхароў і эвакуаваць іх у крэпасць. Тампліераў прывёў асабіста Робер, які патрабуе у Аль-Муаліма вярнуць яму артефакт. Альтаір здзяйсняе дыверсію і з дапамогай пасткі адкідвае ад сцен крэпасці войска Робера. Пасля адступлення да Сабле Аль-Муалім адчытвае Альтаіра за парушэнне крэда асасінаў у храме Саламона і ў знак пакарання пранізвае кінжалам. І ў той жа момант паніжае да самага ніжэйшага рангу. Каб зноў вернуць давер братэрства, Аль-Муалім дае заданне знайсці здрадніка ў Масіафе. Інфарматар паказвае на некага масуна, які дапамагаў тампліерам. Пасля яго пакарання асасін пачынае свае прыгоды, змагаючыся з лідарамі тампліераў і атрымліваючы новыя заданні. Падчас гэтых прыгодаў Альтаіра ў блізкім усходзе ён паслядоўна падымаецца па кар'ернай лесвіцы, атрымлівае новыя заданні, мэты якіх з'яўляюцца ліквідацыяй лідараў тампліераў, і пазнае ўсё больш дэталяў аб тым, што адбываецца. Бліжэй да канца прыгод Альтаіра у сучаснасці асасіны атакуюць будынак Абстэрга. У ходзе бойкі Відзік збіраецца схаваць Дэзмонда, але баявая група знішае тых, хто нападаў. Відзік паведамляе Дэзмонду, што гэта былі апошнія асасіны ў свеце. Пасля сыходу доктара Люсі намякае Дэзмонду, што яна на ягоным баку. У канцы гульні Альтаір тэрмінова накіроўваецца ў Масіаф, дзе на яго нападаюць асасіны, розум якіх памутніў яблык. Але Малік і іншыя нязломныя забойцы дапамагаюць Альтаіру.
Альтаір накіроўваецца ў крэпасць, дзе змагаецца з Аль-Муалімам. У выніку духоўны лідар забіты. З яго рукі выпадае яблык, з якога з'яўляецца галаграма зямлі з адзначанымі кропкамі, дзе меркавана захоўваюцца і іншыя частцы Эдэма. У сучаснасці Дэзмонд даведваецца, што Абстэрга і Відзік тампліеры, а Люсі асасін, які працуе пад прыкрыццём. Таксама ён выяўляе ў кампутарах Абстэрга дадзеныя аб нейкай Лейле, якая працавала да Люсі ў Відзіка, і аб аб'екце 16, папярэдніку Дэзмонда, які пакінуў па ўсёй лабараторыі крывавыя сімвалы. У канцы гульні Відзік паведамляе Алану Рыкіну і вышэйшым тампліерам, што здабыў каардынаты частак Эдэма. Рыкін патрабуе забіць Дэзмонда, паколькі той ім уже больш не патрэбны, але Люсі прапануе кіраўніцтву пакінуць яго на нейкі час у жывых, бо ён яшчэ можа валодаць нейкай інфармацыяй, на што Рыкін згаджаецца. Пасля размовы Відзік і Люсі сыходзяць, а Дэзмонд пачынае разглядваць крывавыя сімвалы. Гульня працягваецца неўзабаве пасля падзей першай часткі, дзе ў 2012 годзе Дэзмонду Майлсу, палонніку Абстэрга Industries, якога выкарыстоўваюць для дэшыфравання яго генетычнай памяці пра ягонага продка-асасіна Альтаіра ў машыне Анімус, пагражае смяротная небяспека. Абстэрга, сучасны эквівалент рыцараў тампліераў, выкарыстоўвалі Дэзмонда, каб вызначыць месцазнаходжання магутнага артэфакта, названага часткай Эдэма, альбо яблыкам Эдэма. Выкарыстоўваючы Арлін зрок, Дэзмонд бачыць паведамленні і сімвалы, напісаныя крывёю на сцяне ягонай спальні папярэднім падыспытным, якога называюць аб'ект 16. Люсі Стылман, супрацоўнік Абстэрга і, як мы ўжо гэта высветлілі, чалец братэства сучасных асасінаў, вызваляе Дэзмонда і хавае яго ў сакрэтнай схованцы з двумя іншымі асасінамі, Шонам Хасінсам і Рэбекай Крэйн, якія стварылі палепшаную версію Анімуса. Яны прапануюць Дэзмонду выкарыстоўваць генетычную памяць пра яшчэ аднаго ягонага продка, італьянца Эцо дэ Торо да Ферэнцэ, альбо проста Эцэ, з двумя мэтамі: трэніраваць Дэзмонда ў мастацтве асасінаў з дапамогай эфекту прасочвання і знайсці іншыя частцы Эдэма. Пасля апускання ў Анімус дзеянне гульні пачынае разгортвацца ў Італіі ў эпоху адраджэння. Гэта канец 15 стагоддзя. Як я згадаў раней, галоўным героем гульні становіцца 17-гадовы юнак па імі Эцэ, жыхар Флорэнцыі. У выніку абвінавачвання бацька Эцэ Джаванні і браты Эцэ Федэрыка і Петручча былі павешаны. Для Эцэ страта сям'і была моцнай душэўнай траўмай. Ён забівае здрадніка сваёй сям'і і хаваецца разам з маці і сястрою свайго дзядзькі Марыё на віле аўдыторыі ў Монтэрыджоне. Пазней Эцэ пазнае, што ягоную сям'ю здрадзіла сям'я Пацы, і ён вырашае паквітацца з ёй. Спярша ён забівае малодшага з гэтай сям'і, В'ері Пацы. Праз некаторы час, пасля змовы супраць сям'і Медычы, Эцэ забіў бацьку В'еры, Франчэска Пацы, а затым старэйшага з сям'і здраднікаў Якопа Пацы і яго памочнікаў. Хаця фактычна Эцэ усяго толькі нанёс Якопа апошні удар. Са сходу тампліераў, у якім непасрэдна ўдзельнічаў Якопа, Эцэ пазнае, што наступныя дзеянні тампліераў будуць у Венецыі, і тут неўзабаве дзеянне прарываецца і пераносіцца ў цяперашні час. Люсі вырашае праверыць навыкі Дэзмонда. У сне ў Дэзмонда ўзнікаюць галюцынацыі, і ён бачыць падзеі жыцця Альтаіра, галоўнага героя папярэдняй часткі. На наступны дзень Дэзмонд зноў апускаецца ва ўспаміны Эцэ. Прыплыўшы ў горад на вадзе разам з Леонардо да Вінчы, ён супрацоўнічае з мясцовай гільдыяй злодзеяў. Ён забівае двух змоўшчыкаў, дожа Эміла Барбарыга і найбліжэйшага наступнага кіраўніка Карла Грымальдзі. Пазней Эцэ з дапамогай свайго новага паплечніка Барталамео Альвяно забіў Сільвіо Барбарыга і целаахоўніка Марка Данте, але упускае карабель, на якім тыя збіраліся з'ехаць. Праз 2 гады ён даведваецца, што хутка вяртаецца той самы карабель тампліераў з выспы Кіпр, і на ім, верагодна, будзе адна з частак Эдэма. Забіўшы і перапынуўшыся ў кур'ера, Эцэ тварам да твару сутыкаецца з Радрыга Борджа, які перакананы, што ён нейкі прарок. Борджа атрымоўваецца схавацца, затое Эцэ пазнае, што людзі, якія дапамагалі яму на ўсім шляху, асасіны. І вот уж сапраўды нечаканасць. Пасля знаходжання частцы Эдэма Эцэ адпраўляюцца ў Рамайню, дзе дапамагае Нікола Макіявелі і Кацярыне Сфорца абараніць іх горад Форлі ад братоў Орсі. Аднак высвятляецца, што яблык быў скрадзены нейкім манахам без аднаго пальца, і пошукі прыводзяць нашага героя назад у Флорэнцыю. Скарыстаўшыся яблыкам, той самы монах Джераламо Савонарола захоплівае ўладу ў Флорэнцыі. Эцэ падрывае яго планы, забіваючы 9 памочнікаў Савонаролы па ўсім горадзе. Разгневаны народ збіраецца з жыўцом спаліць асветніка, але Эцэ забівае
узрывае яго прама на вогнішчы, а пасля гэтага прамаўляе паламянную гаворку пра людзей і свабоду. Далей Эцэ накіроўваецца ў Рым, дзе яму трэба будзе раз і назаўжды разабрацца з Радыга Борджа, які стаў папам рымскім. Па мінушцы Александр VI. Адолеўшы суперніка, Эцэ пазнае, навошта Радрыга стаў папам рымскім і навошта ён паляваў за часамі Эдэма. А ўвесь сакрэт у тым, што пад Рымам спачывае Бог, трапіць у грабніцу якога можна толькі прароку, выкарыстоўваючы яблыкі посах. Прарокам ізноў нечакана апынуўся сам Эцэ, які не ведае пра пророцтва. У грабніцы Эцэ пазнае ад некай Мінервы, што людзі былі створаны іншапланетнай расай, якую старажытныя людзі прымалі за багоў, але яны даўно загінулі ад загадкавай катастрофы. І як высвятляецца, тая ж доля чакае і зямлю. І Дэзмонд, вот уж ізноў нечаканасць, адзіны, хто можа перашкодзіць гэтаму. Тым часам у нашыя дні у логава асасінам урываецца ваенная абстэрга пад камандаваннем Уоррена Відзіка, і Дэзмонду, Люсі, Шону і Рэбэцы даводзіцца бегчы. Гэта першае з двух самастойных дапаўненняў да другой часткі, якое выкарыстоўвае тыя ж механікі, што і асноўная частка. Дэзмонд, Люсі, Шон і Рэбека прыбываюць у Монтерей-Джоне. Яны ўладкоўваюць сховішча ў святыню пад вілай аўдыторыі, каб тампліеры не змаглі выявіць іх, і працягваюць пошукі яблыка Эдэма, каб спыніць катастрофу ў будучыні. Ужо 40-гадовы Эцэ аўдыторы Деферэнцэ падняўся на вяршыню іерархіі ордэна асасінаў пасля падзеі Асасінскай 2. Дзеянне братэрства пачынаецца ў 1499 годзе, калі Эцэ пасля размовы з Мінервай бяжыць з Рыма разам са сваім дзядзькам Марыё де Торе. Тасканскі гарадок Монтерей-Джоне абложвае армія папскай вобласці, узмоцненая французскімі атрадамі. Аблогу праводзіць сын папы рымскага Чезары Борджа. Гарматы Борджа руйнуюць горад, і Чезары забівае дзядзьку Марыё на вачах у Эцэ. Эцэ адпраўляе ацалелых жыхароў Монтерей-Джоне па катакомбах і вырашае адпомсціць Чезары, але па дарозе губляе прытомнасць праз раненне. Дзеянне гульні пераносіцца ў 1500 год. Эцэ арганізоўвае падполле, у якое выходзяць рымскія злодзеі, найміты, куртызанткі і рэкруты-асасіны, і адраджае ордэн, фармальным лідарам якога быў Нікола Макіявелі. На працягу гульні Эцэ шукае забойцаў сваіх сваякоў, вяртае Рыму парадак і росквіт. Бліжэй да канца гульні Эцэ знаходзіць Чезары, які забівае папу рымскага і праз катаванне пазнае месцазнаходжанне яблыка ад сваёй сястры Лукрэцыі. Лукрэцыя жадае адпомсціць Чезара і паведамляе Эцэ, дзе схаваны артэфакт. Эцэ апярэджвае Чезара, знаходзіць яблык і вырашае скончыць Чезара. Ён знішае войскі Чезара ў Рыме і не дае Чезары атрымаць дапамогу ад кардыналаў. Праз год Чезары арыштоўваюць за здраду і забойства. У сучаснасці з успамінаў Эцэ становіцца ясна, што ён схаваў яблык Эдэма пад Калізеем, і каманда адпраўляецца туды. Яны знаходзяць артэфакт. Калі Дэзмонд бярэ яблык, ён авалодвае ім і прымушае ударыць Люсі схаваным клінком у вобласць жывата. Абодва падаюць без прытомнасці. Двое невядомых знаходзяць іх і падключаюць Дэзмонда да анімуса, бо ён быў у стане наймацнейшага шоку, і выратаваць яго можна было толькі такім чынам. У канцы дапаўнення знікнення да Вінчы з размовы гэтых людзей становіцца ясна, што аднаго з іх клічуць Уільям, а Дэзмонд запаў у каму. Сюжэт другога дадатка пачынаецца з таго, што Дэзмонд ачуўся ў першаснай тэставай праграме анімуса, дзе ўжо знаходзіцца 16-й, Клей Качмарык. 16-й тлумачыць яму, што анімус спрабуе знайсці Дэзмонда і выдаліць яго як шкодасны вірус, а Клей з усіх сіл спрабуе прадухіліць гэта. Дэзмонд павінен перажыць апошнюю ўспаміны сваіх продкаў і сутыкнуцца са сваім мінулым, каб адбыўся сінхронексус, і ён змог выйсці з комы. У 1511 годзе, разграміўшы рэжым Борджа, 52-гадовы майстар-асасін Эцэ аўдыторы Деферэнцэ адпраўляецца на ўсход, на радзіму вялікага асасіна Альтаіра ібн Ла-Ахада, каб знайсці згубленую бібліятэку ордэна асасінаў. Па прыбіцці ў заснежаны масяв, ён выяўляе, што горад акупаваны грэкамі-тампліерамі. Прайграўшы бітву, Эцэ цудам пазбягае смерці і ўцякае ў катакомбы, дзе выяўляе, што для доступу да бібліятэкі Альтаіра патрэбныя 5 печатак ключоў. Адна з печатак ужо ў руках тампліераў, і Эцэ трэба будзе адабраць дзённік купца Нікола Пола у капітана тампліераў Леандра. У дзённіку дадзена інфармацыя аб месцазнаходжанні астатніх ключоў. Эцэ накіроўваецца ў Канстантынополь, дзе сустракаецца з прынцам Сулейманам, які уяўляецца яму як вучань. У порце Эцэ знаёміцца з Юсуфам Тазімам, які тлумачыць, што пасля падзення Візантыйскай імперыі асасіны сталі сілы ў горадзе, але грэкі-тампліеры аднаўляюць уплыў і гатовыя здзейсніць пераварот. Ізноўку выратаванне рэгіёна тампліераў кладзецца на Эцэ, і братэрства
месца пад яго кіраваннем. Падчас сваіх прыгод Эцэ знаёміцца з венецыянкай Сафіяй, картографам, якая дапамагае яму адшукаць шлях у Масіаф. Паспяхова забіўшы лідараў тампліераў і знайшоўшы пячаткі, Эцэ і Сафія трапляюць у Масіаф і адкрываюць бібліятэку пры дапамозе пячатак. Але у бібліятэцы няма ані кніг, ані ведаў, толькі шкілет Альтыра і 6-я пячатка з успамінамі пра апошнюю хвіліну ягонага жыцця. Высвятляецца, што бібліятэка была створана не для ведаў альбо скарбаў, а для яблыка Эдэма, якое належала Альтаіру. Эцэ вырашае пакінуць артефакт і пажыць для сабе, звяртаючыся да Дэзмонда з надзеяй, што той знойдзе адказы на пытанні. Падчас знаходжання Эцэ апошняй пячаткі Анімус знаходзіць Дэзмонда і збіраецца яго выдаляць, але 16 ратуе яго, дакрануўшыся да яго і скапіраваўшы яго ДНК, а Анімус выдаляе 16-га. Дэзмонд трапляе ў Нексус часу, дзе Юпітер тлумачыць яму, што магутная ўспышка сонца знішчыла ўсю першую цывілізацыю, і толькі нешматлікія перажылі катастрофу. Пасля размовы з Юпітерам Дэзмонд выходзіць з кому ў асяроддзі Рэбекі, Шона і свайго бацькі Уільяма Майлза, лідара сучасных асасінаў. Яны прыязджаюць да месца, дзе раней быў вялікі храм першай цывілізацыі, здзесі ў ЗША. Сам Дэзмонд кажа: «Я ведаю, што рабіць далей». Праз папулярызацыю гэтай серыі гуняў было выпушчана яшчэ некалькі матэрыялаў, прысвечаных Эцэ, сярод якіх кароткаметражны фільм пра ягонага бацьку, які можна знайсці ў інтэрнэце, а таксама невялікі каранальны мульцік пра апошнія дні жыцця самога Эцэ, дзе ён становіцца настаўнікам для маладой кітайскай асасінкі, якая пазней стане пратаганісткай адной з гуняў у трылогіі 2D спін-оффаў. І хоць яны не маюць вялікага ўплыву на агульны сюжэт, гэтыя матэрыялы будуць цікавыя аматарам прыгод шалёнага італьянца. На мой погляд, гэта адна з найцікавейшых частак серыі, якая прынесла некалькі новых сцэнарных фішак, якія будуць адгукацца і далей. Сюжэт гульні пачынаецца непасрэдна пасля заканчэння падзей Revelations. У цяперашні час Дэзмонд, яго бацька Рэбека Крэйн і Шон Гасінгс знаходзяць велічны храм у пячоры непадалёк ад Нью-Йорка. З дапамогай яблыка Дэзмонд актывізуе большую частку абсталявання, а таксама таймер, які паказвае на важную падзею 21 снежня 2012 года. Для таго, каб адкрыць шлях да выратавання свету, патрэбен ключ і 4 крыніцы энергіі. Адна крыніца была знойдзена ў храме, а месцазнаходжанне астатніх трох невядома. У храме перад брамай Дэзмонд губляе прытомнасць і яго падключаюць да Анімуса, каб даведацца, дзе быў схаваны ключ. Анімус пераносіць Дэзмонда ў 1754 год ва ўспаміны англійскага двараніна Хейтама Кенуэя. Хейтам накіроўваецца ў Ковент-Гарден, каб займець медальён, пры дапамозе якога ён і ягоныя паплечнікі змогуць даведацца пра тых, хто прыйшлі раней. У выніку падзеі Хейтам дабіраецца да сваёй ахвяры. Забраўшы медальён і забіўшы сваю мэту схаваным клінком, ён пакідае оперу. Пазней на зборах лідараў ордэна Хейтаму даручаюць адправіцца ў Амерыку і знайсці храм. Таксама яму даецца спіс 5 імёнаў тых, каго ён павінен будзе завербаваць. Дабраўшыся да Амерыкі, Хейтам прыбывае ў Бостон. Спачатку ён знаходзіць сваіх паплечнікаў, сярод якіх Чарльз Лі, Уільям Джонсон, Томас Хікі, Бенджамін Чэрч і Джонатан Піткен. Адшукаўшы гэтых людзей, яны забіваюць мясцовага раба-гандляра і вызваляюць групы амерыканскіх індзейцаў-рабоў, якія прыналежаць мясцоваму племю. Адна з гэтых індзейцаў, Гадзідзіо альбо Дія, згаджаецца дапамагчы Хейтаму ў пошуку храма пры ўмове, што ён заб'е генерала Эдварда Брэдака. Хейтам забівае Брэдака, а потым разам з Гадзідзіо адпраўляюцца ў вялікі храм. Аднак Хейтам расчароўваецца тым, што медальён не адчыняе дзверы. У гэты момант пара раскрывае свае рамантычныя намеры ў адносінах адзін да аднаго. І неўзабаве пасля гэтага Чарльз Лі і Хейтам вяртаюцца ў Бостон, дзе Кенуэй прысвячае Лі ў тэмпліеры. Гэткі шок-кантэнт у межах серыі. Упершыню з'яўляецца так званая шэрая мараль. 1760 год. Аповед перамыкаецца на Радунхагейду, сына Хейтама, які ў лесе непадалёк ад яго вёскі раптоўна сустракае войска каланістаў на чале з Чарльзам Лі. Лі забівае хлопчыка і паведамляе аб сваіх намерах пагаварыць са старэйшынай, пасля чаго хлопчыка аглушаюць і ён страчвае прытомнасць. Ачуўшыся, герой выяўляе, што яго вёска спалена, а маці гіне ў яго на вачах у пажары. Ён бежыць да вёскі і, падбегаючы да свайго дома, знаходзіць там сваю маці пад абломкамі. Ён спрабуе яе выцягнуць, але нічога не атрымліваецца і маці памірае. Праз 9 гадоў ужо падлетак Радунхагейду даведваецца ад маці
народа, што ён не можа пакідаць найбліжэйшыя даліны, каб абараніць вялікі храм. І тая паказвае яму шкляны яблык, які актывізуецца ад яго дакранання і дазваляе яму мець зносіны з Юнонай. Юнона паведамляе яму, што ён і яго племя з'яўляюцца захавальнікамі вялікага храма. І калі ён не сыдзе, то ягоная вёска будзе знішчана і яго людзі будуць забітыя. Пасля Юнона просіць індзейца знайсці асасіна Ахілеса Дэвенпорта, каб ён навучыў юнака. Герой знаходзіць старога асасіна. Урэшце Ахілес згаджаецца стаць ягоным настаўнікам. Ён распавядае хлопчыку пра вытокі братэрства асасінаў і пра тампліераў, якія пасля страты Канстанцінополя і Карыбаў атрымалі магчымасць рэваншу. Ахілес дае герою новае імя для мясцовых жыхароў – Конар, у гонар свайго памерлага сына. Ахілес расказвае Конару пра тампліераў і пра тое, што ўсе яны павінны памерці, нават ягоны бацька, вялікі магістр ордэна тампліераў. Падчас досыць паслядоўнага і лінейнага палявання на тампліераў, а гэтак жа дадаткова аркі аб яго марскіх карабейных прыводах, Конар зноў перасекаецца са сваім бацькам. Распавядаючы Вашынгтону апошнія навіны, Хейтам выяўляе ліст, у якім Вашынгтон згадаў знішчыць усе карэнныя племёны, адной з якіх належыць Конару. Па прыбыцці на дапамогу Конар даведваецца, што Лі падгаварыў індзейцаў спыніць наступ, што па сутнасці з'яўляецца правакацыяй. Конар нейтралізуе суплеменнікаў, каб пазбегнуць канфлікту, аднак яму прыйшлося забіць свайго блізкага сябра дзяцінства, якога ўжо завербаваў Лі. Пасля гэтага Конар становіцца яшчэ больш імклівым, разважаючы, што неабходна забіць і Лі, і Хейтама. Конар прыдумляе план, паводле якога амерыканцы атакуюць Нью-Йорк і форт з Лі, і тады ён зможа пракрасіся ў форт. План спрацоўвае, і герой уваходзіць у форт, але выяўляе Хейтама, які ўратаваў Лі. Конар уступае ў сутычку з Хейтамам і забівае бацьку. Пасля гэткай Санта-Барбары у сучаснасці Шон знаходзіць крыніцы энергіі, неабходныя, каб адкрыць праход. Спачатку Дэзмонд адпраўляецца на вежу ў Нью-Йорку, а затым на стадыён у Бразіліі. І там яго праследуе Дэніел Крос, забойца Абстэрга. Падчас жа агляду храма Юнона расказвае Дэзмонду пра падзеі, якія прывялі да першай катастрофы. Падчас адной з такіх лекцый Дэзмонд даведваецца, што Люсі памерла ад яго рукі, што яблык адкрыла яму, што яна была тайным агентам і мела намер прынесці яблыку Абстэрга. Калі Шон выяўляе трэці элемент, Уільям Майлз вырашае здабыць яго сам. Аднак неўзабаве ён быў схоплены ў палон тампліерамі і адпраўлены ў офіс Абстэрга ў Італіі. Праз відэазварот доктар Уоррен Візік патрабуе ад Дэзмонда яблыку ў абмен на жыццё Уільяма. Дэзмонд вырашае выратаваць бацьку. Пракрашуўся ў лабараторыю, дзе яго трымалі ў першай частцы, ён зноў сутыкаецца з Кросам. Ад немінучай смерці Дэзмонда ратуе эфект прасочвання ў Кроса. Дэніел уцякае з пакоя ў паніцы, але Майлз даганяе яго і забівае сваім схаваным клінком. Пры дапамозе яблыка Дэзмонд забівае Відзіка і ратуе бацьку. Гэты напад стаў фатальным для тампліераў, і ім прыйшлося стаіцца і планаваць новую стратэгію. Выкарыстоўваючы атрыманую інфармацыю, Дэзмонд знаходзіць медальён і адчыняе браму. Там герою сустракае Юнона, якая хоча, каб Дэзмонд аддаў сваё жыццё для выратавання свету. Аднак Мінерва, якая з'явілася неўзабаве, паказвае, што паступаючы так, ён мімаволі выпусціць Юнону, што дазволіць ёй пачаць заваёўваць свет. Яна тлумачыць, што Юнона падчас вайны паміж першай цывілізацыяй і чалавецтвам была часткай змовы. Мінерва паказвае Дэзмонду, што будзе, калі ён не выратуе свет. Неўзабаве Дэзмонд загадвае іншым пакінуць яго. Пасля таго, як яны сыходзяць, Дэзмонд актывуе пастамент, які прымае яго жыццё ў якасці ахвяры. Свет выратаваны. У канцы з'яўляецца Юнона і, звяртаючыся да нежывога Дэзмонда, кажа, што ён атрымаў сваё. І зараз настаў час ёй атрымаць сваё, пасля чаго сыходзіць. У фінальных тытрах гучыць месцамі, як абрываецца голас журналіста навін, які кажа, што самае горшае ззаду, але шкода, нанесеная чалавецтву, яшчэ не ацэнена. У эпілогу Ахілес памірае, і Конар хавае яго побач з сынам і жонкай. У склепе ён спальвае партрэты забітых ім тампліераў. Затым даведваецца, што ягоны народ сышоў на захад, бо зямля, на якой стаіць вёска, была камусьці прададзена. У Нью-Йорку Конар становіцца сведкам сыходу брытанскіх войскаў, а таксама бачыць, як у порце на аукцыёне прадаюць рабоў і разумее, што ягоная барацьба за свабоду і справядлівасць яшчэ не скончана. У гуні ёсць яшчэ досыць буйны дадатак тыранія караля Вашынгтона, які уяўляе сабою сімуляцыю альтэрнатыўнай рэальнасці са звышздольнасць і жорсткай магіі папярэднікаў. Па большым рахунку, сэнсавай нагрузкі ў кантэксце агульнага сюжэту яно не нясе. Таму па жаданні ты, вядома, можаш яго прайсці. Яно не самае дрэннае, штосьці такое накшталт Blood Dragon для Far Cry 3. Ну а мы ідзем далей.
У гэтай частцы ўпершыню ў серыі фокус увагі ў сучаснасці зрушаны з пратаганіста на цэлую арганізацыю. Гуляць маецца быць ад першай асобы за невядомага персанажа, хутчэй за ўсё з намёкам на апусканне і отыгрыш самога сябе. У сучасным свеце узоры ДНК, узятыя з цела Дэзмонда Майлса пасля ягонай смерці, дазволілі Abstergo Industries працягнуць даследаваць яго генетычныя спаміны, выкарыстоўваючы зноў здабытыя здольнасці хмарных вылічэнняў Німусу. Безназоўны персанаж гульца быў наняты Abstergo Entertainment са штаб-кватэры ў Манрэалі, каб прааналізаваць успаміны пра Эдварда Кенуэя, пірата 18 стагоддзя, які быў бацькам Хейтама Кенуэя і дзедам Конара. Гэта праводзіцца як збор матэрыялу для інтэрактыўнага мастацкага фільма на аснове анімусу. А насамрэч Abstergo тампліеры ў сучаснасці шукаюць прыладу першай цывілізацыі, вядомая як абсерваторыя, і выкарыстоўваюць успаміны Эдварда, каб знайсці яе. У залаты век піратства Эдвард Кенуэй удзельнічае ў змове паміж высокапастаўленымі тампліерамі ў брытанскай і іспанскай імперыях, якія, прыкрываючыся антыпірацкімі дзеяннямі ў Карыбскім моры, хочуць знайсці мудраца, які можа прывесці іх да абсерваторыі, што з'яўляецца прыладай першай цывілізацыі, якая можа сачыць за любым чалавекам у любым пункце свету, калі яму даюць узор крыві. Тампліеры маюць намер выкарыстоўваць абсерваторыю для шпіянажу і шантажу сусветных лідараў. Эдвард становіцца міжвойным удзельнікам падзей, калі ён забівае асасіна-здрадніка Дункана. Бачучы магчымасць атрымаць прыбытак, Эдвард займае месца Дункана. Ягоная неразважальнасць ставіць пад пагрозу ўвесь ордэн асасінаў. Эдвард змушаны пераследаваць мудраца і зморшчыкаў з паўвострава Юкатан да Ямайкі, які пазней апынуўся Барталомео Робертсам. У канчатковым выніку Эдвард наганяе Робертса на востраве Прынціпі ў афрыканскага ўзбярэжжа. Тым часам знакамітыя піраты Карыбскага мора Эдвард Чорная барада, Тэдж, Бенджамін Харнікойл, Мэры Рыд пад псевданімам Джеймс Кід і Чарльз Вейн мараць аб піратскай утопіі, дзе чалавек вольна жыць па-за ўлады каралёў і кіраўнікоў. З дапамогай Эдварда яны захопліваюць Насау і ствараюць піратскую рэспубліку. Тым не менш, няўмелае кіраванне дзяржавай, адсутнасць эканомікі і выбліск хвароб прыводзіць да таго, што Ліберталія набліжаецца да краху. Эдвард дарэмна спрабуе вырашыць канфлікт, каб перашкодзіць тампліерам выкарыстоўваць гэтую сітуацыю ў сваіх мэтах. Урэшце рэшт, Эдвард і Робертс раскрываюць месцазнаходжанне абсерваторыі і атрымліваюць артэфакт, які прыводзіць яго ў дзеянне. Але Робертс у апошні момант здраджвае Эдварду. Пасля працяглага знаходжання ў турме за злачынствы, звязаныя з піратствам, Эдвард уладковвае ўцёкі з дапамогай Атабаля, асасіна-настаўніка, і вырашае далучыцца да іх ордэна. Пераследуючы і забіваючы Робертса і змоўшчыкам тампліераў, Эдвард знаходзіць артэфакт і вяртае яго ў абсерваторыю, запечатваючы назаўжды. Ад Атабаля Эдвард атрымлівае ліст, які інфармуе яго аб смерці жонкі і аб хуткім прыбыцці яго да цяперашняга часу невядомай дачкі Дженніфер. Эдвард вяртаецца ў Англію, абяцаючы Атабалю, што працягне барацьбу з тампліерамі на радзіме. Некалькі гадоў праз Эдвард Дженніфер Скотт, якая ўзяла прозвішча маці ў памяць пра яе, і малодшы сын Эдварда Хейтам наведваюць спектакль у англійскім тэатры. У цяперашнім часе з гульцом звязваецца Джон, менеджер па інфармацыйных тэхналогіях Abstergo Entertainment. Джон пераконвае гульца ў тым, што іх працадаўцы ведаюць больш, чым гавораць, і заклікае яго расследаваць гэта больш падрабязна. Ён пераконвае гульца ўзламаць некалькі тэрміналаў анімуса і камеры бяспекі, і затым прымушае яго даставіць інфармацыю Шону Гасінгсу і Рэбэцы Крэйн, якія працуюць пад прыкрыццём, каб пракрасціся ў Abstergo. Калі аб'ект быў заблакаваны пасля выяўлення ўзломаў, Джон арганізуе гульцу доступ да ядра анімусу, пасля чаго Юнона матэрыялізуецца ў бесцялесную форму. Яна кажа, што хоць ёй было неабходна адкрыць яе храм, каб прадухіліць катастрофу, свет не быў гатовы да яе, і яна не можа паўплываць на зыход падзей або ўсяліцца ў персанажа гульца, як і меркавалі яе агенты. Джон аказваецца рэінкарнацыяй мудраца і спрабуе забіць гульца, каб схаваць няўдалую спробу ўваскрашэння Юноны, але гіне ў баі са службы бяспекі Abstergo. Пазней высвятляецца, што ён адказны за ўсе ўзломы. У целе Робертса мудрэц прызнаецца Кенуэю, што ён абавязаны быць дакладным асасінам ці тампліерам, і замест гэтага выкарыстоўвае таго, хто падае лепшы шанец для дасягнення ягоных мэт. Пасля смерці мудраца асасіны звязваюцца з гульцом, кажучы аб тым, што яны будуць працягваць пранікнуць у Abstergo. Гульня ўнікальная тым, што апроч таго, што галоўны герой набывае сваё стаўленне ў фракцыі, так яшчэ і фракцыя не асасінаў, а тампліераў. Шэй Патрык Кормак – малады асасін, які навучаецца ў братэрства асасінаў у Паўночнай Амерыцы.
Ён пачынае сумнявацца ў метадах і ідэалах ордэна пасля ўдзелу ў місіях, якія прыводзяць да значных ахвяр сярод мірнага насельніцтва. Шэй адпраўляецца ў Партугалію, дзе ён павінен знайсці і захапіць магутны артефакт, адну з частак Эдэма. Аднак спроба прыводзіць да катастрофы. Землятрус разбурае горад Лісабон, выносячы мноства жыццёў. Гэтая падзея становіцца паваротным момантам у лёсе Шэя. Расчараваны і ўзрушаны дзеяннямі асасінаў, Шэй вырашае пакінуць братэрства. Яго здражваюць і ён ледзь ратуецца ад смерці. Аднавіўшыся, ён вырашае далучацца да ордэна тампліераў, які ён раней лічыў ворагам. Як тампліер, Шэй пачынае паляванне на сваіх былых паплечнікаў, імкнучыся спыніць іх небяспечныя планы. Ён падарожнічае па паўночнай Атлантыцы і асадам Амерыкі, пераследуючы і забіваючы ключавых чальцоў братэрства асасінаў. Шэй сутыкаецца з многімі сваімі былымі сябрамі і настаўнікамі, пераадольваючы ўнутраныя супярэчнасці. Ягоныя дзеянні гуляюць значную ролю ў паслабленні асасінаў у Паўночнай Амерыцы, што прыводзіць да значных змен у балансе сіл паміж асасінамі і тампліерамі. У цяперашні час гулец, выкарыстоўваючы кансоль Helix ад кампаніі Abstergo, даследуе ўспаміны аб гібелі ордэна тампліераў у 1314 годзе. Асасіны просяць знайсці мудраца ва ўспамінах, звязаных з часамі Вялікай французскай рэвалюцыі. Сюжэт засяроджаны на маладым асасіне Арно Дорыяне, чыйго бацьку забілі, калі ён быў дзіцём. У той жа дзень ён сустракае сваю будучую каханую Элізу де Ласер. Гады праз Арно становіцца сведкам забойства яе бацькі, вялікага магістра тампліераў Франуса де Ласера, у чым абвінавачваюць Арно і яго садзяць у Бастылію. У турме ён знаёміцца з майстрам-асасінам П'ерам Белікам. Пасля іх уцёкаў Белік запрашае Арно ў братэрства асасінаў. Арно вырашае далучыцца да асасінаў, каб знайсці забойцаў де Ласера. Зноў жа год праз, стаўшы паўнавартасным членам братэрства, ён і Белік расследуюць справы тампліераў. Арно забівае тампліера Шарля Сівера і выяўляе, што сапраўдны забойца, кароль жабракоў, кіраўнік парыжскага гета. Арно забівае яго і выяўляе шпільку, звязаную з забойствам де Ласера, зробленую Франсуа Томам Жерменам. Арно ратуе Жермена і даведваецца, што заказчыкам быў нейкі Крытьен Лафреньер. Арно забівае Лафреньера, які спрабаваў выратаваць де Ласера. Арно і Эліза аб'ядноўваюцца для пошуку Жермена, які аказваецца мудрацом і ініцыятарам змовы. Яны спрабуюць знайсці падтрымку асасінаў, але іх лідар Мірабо аказваецца забітым Белікам. Арно забівае Беліка за ягоную здраду. Арно працягвае барацьбу, забіваючы тампліераў Мары Левек і Луі Мішеля Лепельтье. Яны плануюць забіць Жермена, але той уцякае. Эліза вінаваціць Арно за упушчаную магчымасць, і яны разыходзяцца, а Арно выганяюць з асасінаў. Праз некалькі месяцаў Арно сустракае Элізу, якая пераконвае яго вярнуцца дзеля помсты Жермену. Яны забіваюць тампліера Латуша і даведваюцца, што іх лідар Максіміліян Рабеспьер. Арно і Эліза ліквідуюць Рабеспьера, што прыводзіць да перавароту. Арно і Эліза пранікаюць у Тампль, дзе Жермен выкарыстоўвае меч Эдэма. Падчас бою Эліза гіне, а Арно забівае Жермена, які распавядае пра свае бачанні і місію выратаваць тампліераў. Арно вяртаецца ў братэрства і хавае Элізу побач з яе бацькам. Многа гадоў пазней ён наведвае склеп з Напалеонам Банапартам. У сучаснасці асасіны паведамляюць, што місія выканана, і рэшткі мудраца схаваны Арно 200 гадоў таму. У 2015 годзе Шон і Рэбека пранікаюць у Лондан у адзін з офісаў Abstergo, дзе ўсталёўваюць жучкі. У той жа час яны знаходзяць інфармацыю аб тым, што Abstergo праглядае жыццё брытанскіх асасінаў Джэйкаба і Іві Фрай, у надзеі на тое, што яны схавалі недзе ў Лондане плашаніцу Эдэма. Падчас пранікнення ў іншы офіс яны сустракаюць Ізабель Арден і трапляюць у засаду. Іх сустракаюць Отце Берг і Валют де Коста. Адцягваючы тампліеру выбухам, Шон і Рэбека збягаюць. Пасля гэтага здарэння яны па загазе біскупа аціжваюцца ва ўкрыцці. Пасля таго, як прысвечаны сабраў інфармацыю аб Джэкабе і Іві Фрай, і ўсе даведаліся пра месцазнаходжанне плашаніцы, яны адпраўляюцца ў Букінгемскі палац. Утрох яны выяўляюць групу Сігма, якая раней за іх знайшла плашаніцу. Не знаходзячы іншага выйсця, яны уступаюць з імі ў сутычку, у выніку якой Шон нейтралізуе Ізабель Арден шокер-клінком. Галіна амаль нейтралізавала Берга, але на дапамогу прыйшоў дадатковы атрад. Рэбека пацярпела ад стрэлаў де Коста.
хвосты, прыкрываючы Шона. Разам яны сыходзяць, так і не ўзяўшы з сабой плашаніцу. У цэнтры сюжэту мінулага знаходзяцца асасіны-двайняты Джэйкаб і Фрай, якія прыбываюць у Лондан, каб вызваліць горад ад улады тэмпліераў. Для гэтага Джэйкаб засноўвае уласную вулічную банду пад назвай Грачы, пачынае барацьбу з вісельнікамі. Бандай, якая кантралюецца тэмпліерамі. У той жа час Іві, кіраўнік ячэйкі асасінаў у Лондоне Генры Грын, спрабуюць знайсці плашаніцу Эдэма. Яшчэ адзін артефакт прыцеж, які таксама хоча займець вялікі магістр ордэна тэмпліераў Кроуфард Стары. Па ходзе гульні галоўныя героі сустрэнуць мноства гістарычных асоб. У гульні таксама ёсць некалькі дадаткаў, якія па большым рахунку філеры і уяўляюць сабой міні-сюжэты ў сімуляцыях анімуса. Адно пра дзяўчыну-нашчадка Іві падчас другой сусветнай, а другое цікавейшае, але яшчэ больш філернае пра Джэка Патрашыцеля. Гульня пачынаецца з гісторыі Баека Сівы, апошняга Меджая і ягонай жонкі Аі. Іхні сын Хэму быў забіты групай змоўшчыкаў, вядомых як Арда Цмока, якія шукалі нейкі артефакт. Гэтая трагічная падзея прымушае Баека і Аю шукаць помсты. Баек адпраўляецца на пошукі забойцаў свайго сына і па чарзе ліквідуе чальцоў Арды Цмока. Кожны з іх аказваецца звязаным з рознымі аспектамі ўлады і грамадства Егіпта. Жорсткі жрец, што кіруе Сівай, якога завуць Медунмун. Эвдорас, высокапастаўлены афіцэр у Александрыі. Хаген Афер, адзіозны палітык у Мемфісе, і грэцкі афіцэр, які кантралюе правінцыю Фаюм, Вінатас. Па меры знішэння ворагаў Баек выяўляе, што Арда Цмока звязана з магутнай і тэмнейшай арганізацыяй, якая выкарыстоўвае артефакты першай цывілізацыі для кантролю над людзьмі. Баек сустракаецца з царыцай Клеапатрай, якая шукае дапамогі ў змаганні супраць яенага брата Пталамея XIII, цяперашняга фараона. Клеапатра абяцае дапамагчы Баеку і Аі ў іх пошуках помсты ўзамен на іхнюю дапамогу ў вайне за трон. Баек і Ая дапамагаюць Клеапатры аб'яднацца з Юліем Цэзарам, які прыбывае ў Егіпет, каб падтрымаць яе. Яны выяўляюць, што апошняя мэта іх пошукаў Пталамей XIII, які таксама з'яўляецца чальцом Арды Цмока. Баек забівае Пталамея, але выяўляе, што сапраўдны лідар Арды – пталамейскі саветнік, знаёмы як Шакал. Ая і Баек разумеюць, што іхняя барацьба з Ардой Цмока не скончаная са смерцю асобных чальцоў. Яны разумеюць неабходнасць стварэння арганізацый для абароны слабых і барацьбы супраць прыгнёту. Урэшце рэшт, Ая адпраўляецца ў Рым, каб забіць Юлія Цэзара і яго галоўнага памочніка Флавія, які таксама належыць да Арды Цмока. Ая прымае новае імя Амунет і разам з Баекам засноўваюць братэрства асасінаў, якое будзе змагацца за свабоду і справядлівасць. Гульня пачынаецца з гісторыі брата і сястры Алексіоса і Касандры, нашчадкаў Леаніда, караля Спарты. У дзяцінстве ў выніку здрады іхняя сям'я была разарваная. Галоўны герой, якім кіруе гулец Алексіос ці Касандра, у залежнасці ад выбару гульца выжыў і вырас на востраве Кефалонія, дзе стаўся наймітам. Галоўны герой атрымлівае замову ад заможнага чалавека на забойства ваўка Спарты, які, як аказваецца, з'яўляецца ягоным бацькам Нікаласам. Пасля сустрэчы з Нікаласам герой даведваецца, што ягоная маці Мірынэ жывая і таксама шукае яго. Падчас падарожжаў па Грэцыі герой сустракаецца з таямнічай арганізацыяй культам космаса, якая маніпулюе палітычнымі падзеямі для ўсталявання сваёй улады. Герой вырашае знішчыць культ, каб выратаваць сваю сям'ю і вярнуць справядлівасць. На працягу свайго падарожжа герой выяўляе артефакты першай цывілізацыі, якія валодаюць магутнымі здольнасцямі. Сярод гэтых артефактаў асаблівую ролю адыгрывае кап'ё Леаніда, якое надае герою звышчалавечыя здольнасці. Гэтыя артефакты звязаны з міфамі і легендамі Грэцыі, такімі як Мінатаўр, Медуза ды іншыя. Пасля доўгіх пошукаў герой аб'ядноўваецца з маці і братам ці сястрой Дэймасам, які стаў высокапастаўленым чальцом культа космаса. Дэймас верыць, што ягоная сям'я кінула яго і цяпер імкнецца да ўлады праз культ. Герой спрабуе вярнуць свайго брата ці сястру, пераконваючы іх пакінуць культ і ўз'яднацца з сям'ёй. Галоўны герой паступова знішчае членаў культа космаса, раскрываючы іх таямніцы і планы. Урэшце рэшт, ён змагаецца з лідарам культа і канчаткова разбівае арганізацыю. У фінале гульні гулец мае магчымасць вырашыць лёс Дэймаса у залежнасці ад сваіх дзеянняў і выбараў на працягу сюжэту. Дарэчы, у гэтай частцы, як і ў папярэдняй, ёсць некалькі вялікіх дапаўненняў. Адныя прысвечаны адпаведнай сеттингу міфалогіі і першай цывілізацыі Ісу, а іншыя крыху пашыраюць сюжэты гульняў, даючы больш інфармацыі аб зараджэнні ордэна асасінаў. І калі першы тып з'яўляецца хоць і прыгожым і досыць цікавым філерам, то вось другое я раю праходзіць абавязкова, таму што гэта сапраўды выразаныя часткі гульняў, якія завуцца нябачныя і закліканыя вычарпаць пытанне: а дзе ж уласна тут асасіны?
Гульня пачынаецца ў 873 годзе ў Нарвегіі. Эйвар – малады вікінг, чыя сям'я была забітая каралём Кьётвы жорсткім. Ён імкнецца адпомсціць за смерць сваіх бацькоў. Пасля доўгіх гадоў вандравання Эйвар і яго прыёмны брат Сігурд вырашаюць пакінуць Нарвегію і адправіцца ў Англію у пошуках новых земляў для свайго клана. У Англіі Эйвар і ягоны клан засноўваюць паселішча Рэвенстроп. Яны сутыкаюцца з 4 англасаксонскімі каралеўствамі – Вэссексам, Мерсіяй, Усходняй Англіяй і Нартумбрыяй. Эйвар павінен змагацца за выжыванне свайго клана, заключаючы саюзы і змагаючыся з мясцовымі лордамі і каралямі. Сігурд, веручы ў сваё вялікае прызначэнне, уцягвае Эйвара ў пошукі старажытных артефактаў і таямніц першай цывілізацыі. Па дарозе яны сустракаюць Хідэмана і Басіма, якія прыносяць веды пра ордэн старажытных папярэднікаў тампліераў і прапануюць Эйвару далучыцца да братэрства, каб змагацца супраць ордэна. Басім ібн Ісхак з'яўляецца цэнтральным персанажам у гісторыі Эйвара. У мінулым Басім з'яўляецца членам братэрства асасінаў, якое ў той час называлася скрытая, і ўключаецца ў падзеі вакол Эйвара. Ён набывае давер Эйвара і ягоных сяброў, дапамагаючы ім у іхніх місіях і навучаючы сакрэтам асасінаў. Але, як высвятляецца падчас сюжэту, Басім мае свае асабістыя мэты. Ён з'яўляецца рэінкарнацыяй Локі, бога хітруна з першай цывілізацыі. Басім альбо Локі мае ўласны план па адраджэнні свайго сына Фенрыра і помсты асырам, іншым членам першай цывілізацыі, якія ўвасобіліся ў Эйвара і іншых персанажаў. Эйвар вандруе па Англіі, змагаючыся і заключаючы саюзы з рознымі лордамі і каралеўствамі. Ён бярэ ўдзел у розных бітвах і палітычных інтрыгах, імкнучыся забяспечыць будучыню свайго клана. Сярод ягоных саюзнікаў і ворагаў з'яўляюцца гістарычныя постаці, такія як Альфред Вялікі, Гутрум і многія іншыя. Паступова Эйвар даведваецца пра глыбокія сувязі паміж сваім лёсам і міфамі Скандынавіі. Ён перажывае бачанні, звязаныя з Оданам і іншымі багамі, якія аказваюць уплыў на ягоны шлях. Гэтыя бачанні дапамагаюць яму зразумець сваю ролю вялікай гульні багоў і лёсаў. У канцы гульні Эйвар і Сігурд сутыкаюцца з апошнімі перашкодамі і выклікамі. Іх адносіны падвяргаюцца выпрабаванню, калі становіцца ясна, што Сігурд лічыць сябе ўвасабленнем аднаго з багоў. Эйвар павінен вырашыць, ці будзе ён следаваць за братам альбо абярэ свой уласны шлях. Здавалася б, сувязі паміж апошнімі 3 часткамі не так многа, але я наўмысна захаваў агульны сюжэт пра сучаснасць. Калі праходзіць гэтую трылогію паслядоўна без працяглых паўзаў, то гісторыя становіцца суцэльнай і дае зразумець, што асноўная сюжэтная галінка, якая звязвае ўсе гэтыя гульні, гэта сучаснасць. Лейла Хасан, супрацоўніца Abstergo Industries, выкарыстоўвае партатыўную версію анімуса для вывучэння ўспамінаў баека і Аі ў Егіпце. Яна спадзяецца даказаць сваю каштоўнасць і падняцца па кар'ернай лесвіцы. Аднак, пасля адкрыцця месцазнаходжання таямніцы баека, Лейла разрывае сувязі з Abstergo і далучаецца да сучасных асасінаў. Лейла працягвае свае даследаванні, выкарыстоўваючы ўспаміны Алексіяса альбо Касандры, якія жылі ў часы Пелапанескай вайны. Яна раскрывае сувязь паміж старажытнымі артефактамі і міфалогіяй першай цывілізацыі. На працягу сюжэта Лейла сутыкаецца з небяспекамі і знаходзіць спіс Піфагора, які дапамагае ёй зразумець механізмы і гісторыю артефактаў. Амаль у канцы Лейла знаходзіць магілу Эйвара і выкарыстоўвае яго ўспаміны для далейшых даследаванняў. Праз успаміны Эйвара яна адкрывае сакрэты вікінгаў і іх сувязь першай цывілізацыяй. У сучаснасці яна сутыкаецца з глыбокімі псіхалагічнымі і фізічнымі выклікамі. Падчас фінальных падзей у сучаснасці Лейла знаходзіць старажытны камень Ігдрасіль, які выкарыстоўваецца для падлучэння да сістэм першай цывілізацыі. Там яна сутыкаецца з Басімам, які перамяшчаецца ў сучаснасць і адраджаецца з дапамогай тэхналогіі ІСУ. У выніку канфлікту з сучаснымі тампліерамі і актывацыі старажытных механізмаў Лейла ахвяруе сабой, каб выратаваць свет ад новай катастрофы. Пасля ахвяры Лейлы яе сустракае ІСУ, старажытная істота, якая выкарыстоўвае яе, каб прадухіліць гэтую катастрофу. Дэзмонд Майлз, чый дух застаецца ў сістэме старажытных тэхналогій пасля яго ўласнай ахвяры, адыгрывае важную ролю ў гэтых падзеях. Ён кіруе Лейлай і дапамагае ёй зразумець вялікі план першай цывілізацыі, але і гэта не канец гісторыі.
I'm with you. It worked perfectly, my dear. Is the Mad One here? No, my love. Only we remain. And Layla? The air of memories fulfilled her role perfectly. Now then, a new world awaits. Басім – малады зладзюжка ў Багдадзе, выжывае дзякуючы сваім навыкам і хітрасці. Аднак ягонае жыццё змяняецца, калі ён становіцца сведкам і ўдзельнікам канфлікту з загадкавай арганізацыяй, вядомай як асасіны. Яны бачаць у Басіме патэнцыял і прапануюць яму магчымасць далучыцца да іх шэрагаў. Пасля далучэння да братэрства асасінаў Басім праходзіць навучанне пад кіраўніцтвам вопытных майстроў. Ён авалодае мастацтвам скрытнасці, бою і выкарыстоўвання розных інструментаў і зброі асасінаў. Яго першае заданне паказваюць ягоныя здольнасці і лаяльнасць да братэрства. Падчас сваіх місій Басім выяўляе змову, якая пагражае не толькі асасінам, але і ўсяму Багдаду. Ён даведваецца пра таемныя планы тэмпліераў, якія імкнуцца атрымаць старажытныя артэфакты, што валодаюць велізарнай сілай. Басім бярэ на сябе місію па спыненні іх і выратаванні горада. На сваім шляху Басім сутыкаецца з рознымі гістарычнымі і легендарнымі асобамі, якія дапамагаюць яму ў ягонай барацьбе. Ягонае падарожжа прыводзіць яго да лідараў асасінаў, якія падзяляюць з ім свае веды і мудрасць. Ён таксама сутыкаецца з магутнымі ворагамі, якія ставяць пад пагрозу ягоныя планы. Кульмінацыяй сюжэта становіцца рашучы бой паміж Басімам і лідарамі тэмпліераў. У гэтым сутыкненні Басім выкарыстоўвае ўсе свае навыкі і веды, каб перамагчы ворагаў і спыніць іх змову. Ён раскрывае сапраўдныя матывы тэмпліераў і забяспечвае перамогу асасінаў. Пасля перамогі Басім становіцца майстрам асасінам і лідарам багдадскага братэрства. Яго падарожжа завяршаецца, але яго гісторыя працягваецца ў сучаснасці, дзе ён становіцца важнай фігурай у барацьбе паміж асасінамі і тэмпліерамі. На гэтым гульня дае зразумець, што ключавую ролю ў сюжэце зараз гуляе сам Басім, які з'яўляецца своеасаблівым звяном паміж мінулым і сучаснасцю. І валодаючы такімі ведамі, ён будзе працягваць пераследаваць свае мэты. Падчас апавядання я прапусціў некалькі гульняў, якія не ўплываюць на асноўны сюжэт, сярод якіх, напрыклад, Bloodlines, Liberation, Freedom Cry, трылогія Chronicles, асасіны ў якасці дадатку Watch Dogs Legions і разнастайныя мабільныя гульні-сервісы. На мой погляд, гісторыя асноўнай серыі прама зараз становіцца найбольш цікавай, а такая заблытанасць у стылі сучасных серыялаў дадае больш інтрыгі. Наўпрост цяпер невядома, пра што менавіта будзе апавяданне ў Shadows, акрамя таго, што гэта гісторыя пра асасінаў у сеттингу феадальнай Японіі. Яна павінна выйсці ўжо ў лістападзе гэтага года, і я адназначна чакаю гэтую гульню. А яшчэ я чакаю вашых падабаек і падпісак. Гэтак жа не забудзьцеся напісаць у каментарах, што вы думаеце наконт такога развіцця сюжэту ў серыі. Таксама ў апісанні відэа я пакінуў спасылку на тэлеграм-канал з мемамі. Раптам хтось яшчэ не бачыў. Ну і спасылка для заможных грамадзянаў, якія хочуць падкінуць аўтару на кафеін, каб ён рабіў контент больш энергічна. А на гэтым у мяне ўсё. Велічэзны дзякуй за прагляд, дзяліцеся гэтым відэа і да сустрэчы.